Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І зараз мы далёка за межы Беларусі перакінемся, пераляцім у шаноўную, далёкую, але такую блізкую і дарагую кожнаму беларусу Грузію, бо менавіта там знаходіцца наша наступная суразмоўніца, заснавальніца міжнароднага беларускамоўнага культурна-аздараўленчага летніка і беларускамоўнай школы ў Грузіі Оксана Акуневич. Добрый день, спадарыня Оксана. День, шановны. Давайте пачнем с агульнага. Давайте, беларускамоўная школа ў Грузіі. Як ваша школка? Як ваш увогуле аксяродак? Жывы, працуе, дзейнічае, ці на якім свеце знаходіцца? Ох, ну пакуль трымаемся. Вось зараз наших партнёраў грузінскіх была вялікая камісія, маніторинг, правяралі, як же так яны могуць вучыць беларускіх дзяцей, але працягнулі, не зачынілі нас. Таму ёсць аксяродак таксама дзейнічае. У нас адкрыліся курсы польскай мовы, мы вырашылі, што калі не можаш нешта змяніць, узначаль. Таму недарма я 8 месяцаў правяла ў Польшы, вывучыла польскую і цяпер вось выкладаю яе. Але выкладаць фізіку і беларускую мне падабаецца больш. Калі не можаш нешта змяніць, мы зараз гаворым пра міграцыйную палітыку уладаў Грузіі. Так, ну не толькі, хутчэй справа ў наданні абароны і пытанне вырашэння з дакументамі. Таму што што мы назіраем, калі сканчаюцца ў кагосьці дакументы, людзі шукаюць выйсце, куды з'ехаць. Часцей за ўсё гэта, ну, прынамсі, апошнія гады была Польша, цяпер трошкі змянілася. То, каб спрасціць людзям жыццё, прапанавала вучыць у нас польскую. Але цікава, што і назад вяртаюцца. Нічога сабе, што сапраўды шмат такіх кейсаў? Ну так, уже не адзінкі, уже так на десяткі уже ідзе лік. Едуць у Польшу, атрымліваюць дакументы, абарону, і ці то на палову года, ці там нейка вырашаюць пытанне, вяртаюцца назад. І, ну, то бок маецца на ўвазе вяртаюцца назад, это не тое, што я там прыехаў пару месяцаў тут, пару месяцаў там, такім вахтавым метадам, а канкрэтна ўжо вяртаюцца, ну і ўсё, я маю дакумент і цяпер магу тут... Так, каб жыць. Ну, таму што абарона наша фактычна пажыццёвая, пакуль не зменіцца ніякія абставіны. І вяртаюцца жыць у Грузію ужо з абаронай, з дакументам падружжя. Зразумела, што, як вядома, што польскі дакумент падружжя дзейнічае ўсяго год, і зараз цяжка яго афармляць, доўга чакаць, што ў Варшаве гэта ўжо займае не месяц, а нават больш за 2 месяцы. Але вось так туды-сюды ездзяць, каб толькі дакумент аформіць, а жывуць у Грузіі. Але, Оксана, ўсё ж таки, выбачай, мы гэтую тэму закранем, таму што яна важная шмат для каго з беларусаў. Наколькі ўсё ж такі бяспечна ці небяспечна беларусам з такімі дакументамі, з такой абаронай прыязджаць у Грузію? Бо адна справа, ты ты з'ехаў з Беларусі, можа быць, сыходзячы, уцякаючы ад пэўнай пагрозы пераследу, жывеш па беларускім дакуменце, там ціхонечка сядзіш, другое года ты тут ужо фактычна паказаў, што вот, ты на міжнароднай абароне, там ты, або нават, можа быць, нават у цябе не проста дакумент падружжя, і та самая женеўскі пашпарт, і то бок ты показваешь, я апанент рэжыма, назовем это мягка, а у уладаў Грузіі, наколькі ўсё ж таки мы ведаем, такія досыць цёплыя адносіны не толькі з Расіяй, але і з Лукашэнкам. Няма пагрозы? Пагрозы дакладна няма. Што ёсць? Я не магу сказаць, што стасункі досыць цёплыя. Грузія ўсё жыццё вымушана неяк выжываць. Тое, што для нас гэта далёкае там падручнікі, то Грузія ўвесь час вагаецца паміж Расіяй, Турцыяй, раней яшчэ Іранам, і таму у іх склалася такая завядзёнка нейкая дыпламатычная. Напрыклад, яны не адмаўляюць, а неяк глядзяць, вось давайте мы тут вам, як раней, не будзем даваць дакументы, але не будзем высылаць. Цяпер трошкі, конечно, сітуацыя змянілася, яна не з беларусамі была звязана, гэта было палітычнае рашэнне ўнутры Грузіі, звязанае хутчэй з індыйцамі і падобнымі асобамі.
Але калі чалавек, маючы абарону, ну, напрыклад, польскую, не толькі польскую, прыязджае ў Грузію, то калі не прымае ўдзел у грузінскай палітыцы, то уладам Грузіі ён амбівалентны, да яго ставіцца спакойна. Больш за тое, паколькі ў Грузіі даволі ўсё спрошчана ў параўнанні з еўразвязам, напрыклад, у плане заключыць шлюб, то у Грузію па-ранейшаму прыязджаюць людзі ажаніцца, і ўжо з дакументам падружжя людзі жаніліся, як і з жэнеўскім пашпартам. Цікава, што вось калі ў летнік мы везем дзяцей, у мінулым годзе ў мяне былі ўсе варыянты пашпартоў. Я вось з Варшавы везла дзяцей, у мяне былі дзеці з беларускім пашпартам, з польскім пашпартам, з польскім грамадзянствам, з жэнеўскім пашпартам і з дакументам падружжа. Што дакладна небяспечна, то бок Грузія не ўваходзіць у СНД, яна не бачыць унутраныя вось гэтыя расійскія, калі вы ў базах вышуку. Небяспечна, калі на вас ёсць чырвоны цыркуляр Інтэрпола, але гэта небяспечна і ў еўразвязе. Мы ведаем гэтыя гісторыі, калі ў Італіі заатрымлівалі, то бок калі раптам вы даведваецеся пра сябе, што вы знаходзіцеся, вось на вас чырвоны цыркуляр выдадзены, то варта напісаць ліст у Інтэрпол, патлумачыць чаму, і разбірацца. Гэты статус трэба здымаць і у Польшы таксама. Максімум, што пагражае, калі Грузія лічыць кагосьці, што яна не хоча бачыць, яна проста не впускае на мяжы, але ў гэты момант чалавек нічога не губляе, яго за кошт грузінскага боку самалётам вяртаюць назад. Ну, толькі што час страчаны. Ну, зразумела. Оксана, удакладнюся, вось вы сказали, что калі чалавек, ну, как бы жыве сваё жыццё, не лезе ў грузінскую палітыку, ну і з аднаго боку гэта зразумела, але калі ён актыўны ў жыцці дыаспары беларускай, калі ён не просто там займаецца сваёй, ну я не ведаю там дзе працуе, там айцішачкай, умоўна кажучы, а калі ён яшчэ жыве актыўная грамадская беларуска, не лезучы ў грузінскую палітыку, але беларускае жыццё, а можа быць адстойвае правы беларусаў перад грузінскім там дзяржавай, тут ёсць нейкае пэўна такое, што то ён тут актыўнічае, тут вот. Ну, вось калі ты жывеш унутры Грузіі і актыўнічаеш, ёсць рызыка, што цябе на візаране могуць не впусціць назад. Ну, так званым візаране, калі няма ВНЖ на выездзе. Ну, вось такія гісторыі былі з Андрэем Мелешкам, напрыклад, журналістам, такія самыя вядомыя, быў там блогера аднаго не пусцілі, ён зараз у Арменіі, але, зноў-такі, не высылаюць у Беларусь, а высылаюць, ну, не пускаюць цябе з той краіны, у якую ты вяртаюць там у Арменію, у Турцыю, у Польшчу. Дарэчы, недавно вось прайшла навіна, што высылаюць ўсё ж такі ў Беларусь, і аднаго беларуса выслалі. Трэба разумець, што ў Грузіі, як і ў любой краіне, не толькі палітычныя беларусы, да? Розныя ёсць, і, канешне, як і любая краіна, Грузія не любіць, калі прыязджаюць займацца тут злачынствамі. Вось чалавека, которага выслалі ў Беларусь, ён не быў палітычны, ён тут здзейсніў крымінальнае злачынства, наркотыкі ці што, і яго выслалі ў Беларусь у межах вось гэтага абмену. Таксама нядаўна прайшла навіна, што аднаго з палітычных выслалі, дэпартавалі, але ў Арменію. Ну, таму што ў Беларусь суадносна была пагроза. Таму для беларусаў, канешне, калі мы тут актыўнічаем, пэўная рызыка ёсць. Самыя актыўныя падаліся на абарону, так яшчэ бадаюцца, як Раман Кісляк. Ну, збольшага, вот я пакуль што езджу, ну, вот мне ВНЖ не далі, я гэты год нікуды не каталася, паглядзім, што будзе ў жніўні, калі летнік скончыцца і ці пусціць мяне назад.
Ну вось акурат таки я задаваў гэтыя пытанні наконт бяспекі небяспекі тых хто там с рознымі пашпартамі обороны подружным ці жэнеўскім тому что калі мы кажам про летнік калі мы кажам про дзяцей про бацькоў якія можа быть павязуць сваіх дзяцей ну да прыкладу там з Польшчы там ці там з Нямецчыны а гэтыя людзі на абароне і вось менавіта мяне цікавіла гэты момант наколькі людзі якія знаходзяцца под абаронай еўрапейскіх краінаў наколькі для іх бяспечна прыязджаць самім адпраўляць сваіх дзяцей у Грузію у сённяшняй палітычнай сітуацыі. Так, бяспечна і постоянно до нас приезжают люди. Вот я казала, что уже переехали жить некоторые и постоянно приезжают то у адпачынак, то на некие импрэзы. У летніку кожны год як мінімум палова дзяцей з абаронай. Самое такое распаўсюджанае зараз документами, что есть. Добра, давай тады больш падрабязна пра летнік. Мы размаўлялі летась напярэдадні леташняга летніка пра тое, якія там цікавосткі, якія падыходы сёлета. Што маем? Якія арыгінальныя павароты, каб дзяцей забаўляць і каб яны добра бавілі час, вы знайшлі гэтым разам? Сёлета тэма будзе міфічныя злёткі. У нас у школе быў прадмет, я яго прыдумала, параўнальная міфалогія, і вырашылі яго перамясціць цяпер на тэму вялікую летніка. То бок мы будзем вывучаць не толькі беларускую міфалогію, але міфалогію розных краінаў, адкуль дзеці прыедуць. То бок гэта будзе як грузинская міфалогія, таму што мы ў Грузіі, класічная, старажытнагрэцкая, паўночная міфалогія, часткова польская. Гэта такая агульная тэма, которая пройдзе на працягу ўсіх 2 тыдняў. З незвычайнага яшчэ, звычайна мы былі толькі ў адным месцы, лакацыя на мора, і пастаянна прасілі, вось, а як бы нам паглядзець Батумі, нейкім чынам штосьці пабываць. Сёлета вырашылі так, што мы 10 начей адпачываем в Урэкі, в этом курортным пасёлку, з магнітнымі пескамі, а апошнія дні мы будзем у Батумі у асяродку. У фармаце спачатку я думала, ці шукаць нейкае памяшканне, як жыць, ці рэгулярна дзеці просяцца схадзіць у паход, і бацькі таксама. Мы вырашылі, што вось перанясем гэта на Батумі, то есть в умовах таких пілігрымскіх ці амаль паходных. Асяродак гэта вялікае памяшканне трохпавярховае, і суадносна мы вот на падлозе, на дыванках турыстычных, як калі хто хадзіў у паходы ці ў пілігрымкі, ведае, мы размесцім дзяцей, каб паглядзець Батумі сам горад, каб паглядзець крэпасць Петру, которая тут непадалёк, і расказаць, як складаецца жыццё ў курортным горадзе. Таксама у нас сёлета будзе вялікая тэатральная частка. Прыедзе Сяржук Толстікаў, гэта спектакль Цэсля, калі ведаеце. Ён будзе з аднаго боку весці віленскіх дзяцей, а з іншага боку будзе весці тэатр. І мы запланавалі, што пасля 10 дзён летніка в Урэкі у Батумі мы на базе асяродку, у нас ёсць сцена, мы покажем спектакль адкрытым для жадаючых. У нас будзе вялікая удзел спорту нададзены, і будзе бокс, фітнес-бокс для падлеткаў і дарослых. І заўсёды агулам чым займаць падлеткаў, мне запытваюцца, ці будуць там падлеткі. Так склалася, што звычайна падлеткаў у нас больш за ўсё, і з падлеткамі будзем займацца профарыентацыяй. Профарыентацыя гэта з аднаго боку амерыканскія падыходы, якія як вызначыць свае моцныя слабыя бакі, а з іншага боку будуць лекцыі і магчымасці гутаркі з прафесіяналамі, і з тэлевізіёншчыкамі, з спартсменамі, з палітыкамі, каб падлеткі, которые шукаюць, куды ім ісці, вось маглі задумацца ў гэты бок таксама. Ну і, канешне, будзе много мора, много спорта. У нас кожны дзень 4 гадзіны мы праводзім на мора. У самыя бяспечныя часы будзе вогнішча, будуць зоркі, будзе прыемнае надвор'е, добрая кампанія.
Так, Оксана, ўсё ж таки не дагаворваеце, дакладней не так шырока рэкламуеце ці там прамаўляеце пра праграму, як как бы у вас пазначана у апісанні гэтага летніка і ўсё, што там будзе адбывацца у адмысловым тэлеграм-канале злёткі. Спасылачка, дарэчы, на гэты тэлеграм-канал ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыму, можете зайсці паглядзець пэўныя нюансы, падрабязнасці. Але вось я чытаю: разнастайная праграма ад найлепшых беларускіх прафесіяналаў, спартоўцы, акторы, музыкі, пісьменнікі. Давайте, рассказывайте, что там за пісьменнікі, музыкі, акторы далучацца да вашага летніка. Ну вось, актор гэта Сержик Толстикаў. Вельмі спадзяваліся, што даедзе сям'я Зуё ў поўным складзе, а даедзе не ў поўным складзе. Будзе з музыкаў рэпер Вожык. Ён шыкоўна сябе паказаў як важаты, ён жа прафесійны педагог і такая легенда летніка. Прыедзе пісьменнік Северын Квяткоўскі. То вось вы такое кумаўство і карупцыя подцягваеце ўсіх сваіх былых батумскіх, что Вожык, что Северын. Ну не ўсе. Ну вот глядзіце, Сяржук же не быў батумскім. Ну да. Ось Марына Калініна прыедзе, зелёная, которая чэмпіёнка света по тайскім боксе была. Приедут студенты польские, белорусы, которые у Польши вучатся, и приедет былый выкладчик лицея БДУ, и приедет девчина из выдавецтва. Ну, не все публично свои прозвища называют, бо у нас есть люди, которые приезжают из Беларуси. Як удельники, так и вожатые. Ну ужо цікава, нават вот здавалася б, сам долучыўся. Суправаджэнне педагогамі з Варшавы, Вільні і Менску. Сапраўды так вось з усіх бакоў едуць і акружыце гэтых вашых удзельнікаў гэтага летніка увагай таксама ўсебаковай. Так приезжайте. Для дарослых у нас есть таксама асобная праграма. Мы, ну, па-першае, такая вечаровая вогнішчы, гутаркі, выезды і пажаданні. Ёсць тыя, хто хочуць сацыялізацыі нейкай беларускамоўнай, яны такім займаюцца, а тыя, хто хочуць просто потупіць на моры і каб за цябе ўсё вырашылі, а такіх таксама хапае. Вельмі прыемна, што ёсць дарослыя, которые без дзяцей прыязджаюць просто адпачыць, пабыць у беларускамоўным атачэнні. То бок, умоўна кажучы, вот мы кажам там летнік для дзяцей, но насамрэч гэта не так, это не толькі для дзяцей, гэта как бы усіх гатовыя прыняць. Мы кажам, што гэта летнік для дзяцей, падлеткаў і дарослых. І такое размеркаванне і ёсць. Асобна дзеці, асобна падлеткі, асобна дарослыя. Вот зараз нас... Цікава, што... Да. Так, летась у нас вось прыязджаў вялікі атрад быў бабулі, 6 чалавек было. Сёлета будуць і бацькі, і бабулі, і цікава, што многія не хочуць ехаць у сямейныя летнікі, таму што прыязджаеш, і зноў тая ж самая картинка са сваімі дзецьмі, але не, у нас дзеці асобна жывуць, бацькі асобна па сваёй праграме, і нават часам амаль не бачацца, калі ў розны час прыходзіць на абед ці на вячэру. Зараз наслухаюцца вот тое, што вы тут расхваливаеце і прапануеце, як кінуцца ўсе, уключаючы дарослых, якія хацелі бы вось так вот раскінуцца, як вы кажаце, ні за што не адказваць, там прывесці дзяцей, самі пайсці, што месцаў хопіць на ўсіх. Мусіць хапіць. Мы сёлета знялі ўсю базу. У нас гатэль складае 4павярховы гатэль і побач яшчэ 3 катэджы, плюс вялікае поле, так, каб не было нікога чужых. Усё ж такі прыемней, калі ніхто не ходзіць. Суадносна, вось у нас былі раней летнікі па 50 чалавек разам з дарослымі, з персаналам, то сёлета мы плануем амаль на 80 чалавек. Таму месцаў хопіць. Ну, увогуле, как бы, да, цікава. А наколькі ўсё ж таки
улічваецца тое, як будуць там мясцовыя адносіць, там ізалявана гэта ўсё, і ў прынцыпе гэта вось свая суполка, будуць беларусы, а можа і не толькі беларусы, бо ўсё ж таки вы кажаце ж такі міжнародны летнік, жыць сваёй такой кампаніяй, сваім такой закрытай супольнасцю. Фактычна гэта свая закрытая супольнасць. Ну трэба разумець, што ўрэкі гэта курортны пасёлак. І нават Батумі, хаця ён не быў ніколі насамрэч курортным горадам, апошнія гады стаў курортным горадам. Гаспадары, уласнікі вось гэтага гатэля, чаму мы так задаволены, шмат год жылі за мяжой у Сербіі, у Брытаніі, яны прызвычаіліся да розных замежнікаў, умеюць працаваць не гэта без крыўды, але такі ёсць грузінскі сервіс, такой іх не грузінскі сервіс, агульнаеўрапейскі. І ўсё ж такі вось гэтая база наша, дзе мы адпачываем, яна апошняя на вуліцы, так, сваё утульнае гняздзечка. Бо нават калі вельмі культурныя ўсе людзі і ўсе нейкія міжкультурныя сувязі падавалася б добра зладзіць, але на адпачынку, мне падаецца, хочацца нейкай бяспекі і разняволенасці. Можна пайсці ў бліжэйшы бар ці на пляжы знайсці сабе людзей рознай нацыянальнасці. Як мы ведаем, Грузія вельмі папулярная для турызму краіна ў Еўропе. І нават суполкамі цэлымі жывуць, каб вы не думалі, што толькі беларусы так сабе абасоблена жывуць. Ёсць паляцы в Батумі сваёй суполкай в Фейсбуку жывуць, вялікая колькасць з Ізраіля, ізраільцян, казахаў, то бок так гістарычна склалася, што у Грузіі так жывуць. Ну і таму мы кладземся на традыцыі гэтай краіны. Так, мы тут шмат уже рассказали про тое, як будзе выглядаць, як там будуць смачна карміць і цікава час бавіць, не сказаўшы, калі гэта ўсё ж таки будзе. З 17 па 30 ліпеня, праз месяц фактычна. Вільня заязджае трошки раней, у іх самалёт ляціць 16-го, ну все заязджаюць 17-го, але некаторыя ўначы 17-го а першай, а некаторыя там а 5 дня а 17-й. Але з 17 ліпеня. Канешне, бывае так, што самалёт незручна прылятае, не ўсе дні Візаір летае, тады мы прапануем вось гэтыя дні перад летнікам правесці ў асяродку ў Батумі, ну і апошнія дні таксама зноў-такі пра летніка будуць у асяродку ў Батумі. Я ведаю, што часам арганізоўваючы такія летнікі, іх робяць некалькі, ну па такой схеме, як это і працуюць летнікі там у Беларусі, можа і не толькі ў Беларусі. У вас один заезд. Так, у нас толькі раз на год. Ну, агулам я гэта раблю не на камерцыйнай аснове, а гэта цалкам валанцёрская гісторыя, то бок усе грошы, которые мы збіраем, яны ідуць на пражыванне і на пражыванне важатых наших супрацоўнікаў. Таму выцягнуць настолькі ўключаны летнік некалькі разоў на год гэта немагчыма, і такая добрая традыцыя раз на год. Кожны год я думаю, ой, можа ўжо не рабіць, я так стамілася, было столькі праблем. А пасля мне тэлефануюць, ці мае дзеці запытваюцца, ну ўжо калі будзе? А будзе? Думаю, ну ладно, давайте чарговы раз. І ўжо чарговы раз, вот так вот чарговы раз. Сіл адкуль там набіраемся? Не ведаю, я думаю, што гэта штосьці ўнутранае беларускае. Калі мне вельмі сумна, то сама думка ад таго, што я раблю на карысць і сваіх дзяцей, і агулам беларушчыны ўсё ж такі дае сілы. Оксана, вот беларушчыны прынцыпова беларускамоўны летнік там ці нема такога, что ой, вот мы поехали, ну вот там усё по-беларуску, а мы вот как бы хочем тут, ну не тое, что мы супраць, мы зараз займаемся тут сацыялізацыяй у іншай краіне, нема чаго, каб там вывучэнне там польскай, нямецкай, літоўскай мовы перабівала яшчэ і вот беларуская мова. Нема такого? Ёсць, канешне, гэта як і ў школе ў нашай ёсць, што калі б я гэта рабіла нават на расійскай мове, то камерцыйна адразу б стала камерцыйна паспяховым, а не планава убытачным. Але гэта для мяне прынцыповае рашэнне. То бок калі хочаце штосьці на расійскай, калі ласка, іх валам.
у тым ліку я паказваю і сваім дзецям асабістым, што быць беларусам, быць беларускамоўным дае табе важныя прэферэнцыі, ты можаш патрапіць вось у такі цудоўны летнік. І летась, напрыклад, гэта цудоўна спрацавала, да нас папрасілі аддаць хлопчыка з Расеі, з Санкт-Петербурга. Я напружылася трошки, яна кажа, ну у нас вот дедушка был беларус, я кажу, давайте мы проверим яго, як ён будзе у горадзе, ну добра, што яны батумскія. І хлопчык сказаў, што я цэлы год буду вучыць беларускую мову, каб прыехаць да вас на наступны год. Такая плаўная беларусізацыя паўзучая. Ну да, сапраўды. Ну, вы уже кажаце про тое, что колькі людзей будзе ляцець з Вільні, там, можа быть, ведаеце ўжо конкретно там колькі будзе ехаць з Мінску, з Варшавы. То бок мы зараз рассказываем і как бы так рэкламуем фактычна гэты летнік, а месцы-то яшчэ засталіся? Яшчэ ёсць. Яшчэ ёсць недзе 20 месяцаў. Ну, у нас вялікая, да, як бы мы бранировали, і скажу, што ўсё з разлікам, што калі раптам застануцца месцы, просто мы ад іх адмовімся, бо гэта вельмі папулярнае месца адпачынку, і гэты гатэль, куды браніруюць месцы з лютага. Таму, ну, раю падумаць, далучыцца. Все ж таки, вот, Оксана, давайте вот по шчырасці расскажем, прызнаемся, раскрыем таямніцы. Вы пишете: особная программа для дорослых 18+. Вот хотелось бы про 18+ больш падрабязна. Ну, як вядома, Грузія гэта радзіма віна, да, слова кхвіно, само, которое выкарыстоўваецца ва свеце, гэта грузінскае слово, якое разышлося па ўсім свеце. І, канешне, грузінскае гасцепрымства патрабуе нейкіх застолей. Суадносна вот Шота, гаспадар нашага гатэля, в абавязковым фармаце рабіў дэгустацыю для нашых удзельнікаў. Ну і вакол шмат усяго смачнага. І не толькі віно, і розныя тэмы, которые мы абмяркоўваем, не заўсёды хочацца абмяркоўваць іх побач з дзецьмі. Напрыклад, гэта у нас есть такая у Аксародку традыцыя, якую мы вязем у летнік таксама. У нас ёсць настольныя гульні для дарослых, і мы гуляем у словы, цэлыя камплекты словаў 18+, которые, ну, не заўсёды проста з дзецьмі тлумачыць слова станік ці там, не ведаю, двухсэнсоўныя словы накшталт блізняткі. Зразумела. Ну, я спадзяюся, што ўсё выдатна і гэтым разам атрымаецца. Яшчэ раз звяртаюся да тых, хто раптам да гэтага часу не вырашыў, куды прыладкаваць сваіх дзяцей на лета, альбо куды разам з імі паехаць, то вось магчымасць, спасылачка ёсць на тэлеграм-канал, дзе распісана ўсё тое, там, што будзе адбывацца, колькі гэта каштуе, якія маршруты, ўсё ёсць. Заходзьце, глядзіце, далучайцеся. І, Оксана, я хацеў бы вярнуцца яшчэ да школы. Давайте, может быть, трошачку расскажем, калі кажем, вот беларуская школа у Грузии, у Батуми у дадзеным выпадку, а колькі людзей, колькі дзяцей дакладней ходзіць да вас вучыцца, і якія планы на наступны год? Уже ж фактычна навучальны год скончыўся. У нас не скончыўся. У нас навучальны год сканчаецца 15 чэрвеня, то мы яшчэ больш за тыдзень вучымся. Сёлета мы зноў адкрылі другую школу. У нас ёсць афіцыйная школа платная. Вось у ёй 15 вучняў зараз засталося. Было ў мінулым годзе 24, пакуль я была ў Польшы, часткова людзі пагубляліся. Але мы адкрылі яшчэ дадатковую суботнюю школу, у якой 40 дзяцей. І, ну, натуральна, што калі ты ўжо ў одну школу ходзіш, кідаць не хочацца, а цікаўнасць да беларускага застаецца. Канешне, гэта менш, чым было, напрыклад, у 23-м годзе, бо ў 23-м годзе ў суботняй школе у нас было 108 дзяцей. Але ўсё роўна захоўваецца пэўная колькасць, і плюс мы позна адкрыліся пасля Новага года.
На наступны год школа будзе. Якраз сёння у нас была афіцыйная сустрэча з нашымі партнёрамі грузінскімі. Абмяркоўвалі, у якім фармаце, колькасць месцаў. У Грузіі ёсць магчымасць ствараць нацыянальны сектар. То бок мова навучання, так называецца сектар. Грузінскі сектар, расейскі сектар, украінскі, іранскі, турэцкі, азербайджанскі, армянскі. І вось мы ўжо 3 гады спрабуем адкрыць беларускі сектар. Пакуль што не атрымліваецца, не даюць нам згоду. Але вось на мінулым тыдні быў маніторынг ад міністэрства адукацыі, як навучаюцца дзеці замежныя, доўга дапытваліся, навошта гэта трэба нашым грузінскім партнёрам. І можа быць, хто ведае, можа быць, яны і дадуць дазвол, праз гэта прыходзілі правяраць. Мгм. У нас цікава, настаўнікі прыязджаюць, перыядычна мяняюцца, што мне прыемна. Вось зараз настаўнік фізікі змяніўся, ён вучыўся, ён алімпіяднік, міжнароднік алімпіяднік, вучыўся там у вельмі моцных універах. І калі дзеці бачаць такіх апантаных людзей, гэта ўсё ж такі, мне падаецца, вялікі задзел на будучыню. Але навучанне офлайн, то бок і дзеці і настаўнікі ўсе яны как бы прыходзяць, сустракаюцца ў класе, умоўна кажучы. Так, офлайн. Гэта вельмі важна, таму што да ковіда былі ўжо даследаванні, што у моманце, міжнароднае даследаванне, калі мы вучымся онлайн, гэта можа нават падавацца лепшыя вынікі, але ў доўгатэрміновай перспектыве амаль нічога ў доўгатэрміновай памяці не застаецца. А пасля прыйшлі да высновы, што гэта толькі для самых бедных краінаў, дзе няма магчымасці вучыцца хоць так. А пасля прыйшоў ковід, прыйшлі гэтыя змены, ну і ўжо закрылі такія даследаванні, прынамсі не агучваюць. Таму для мяне было вельмі важна менавіта офлайн школу адкрыць, бо, як вядома, для падлеткаў, асабліва сярэдніх падлеткаў, вельмі важна яшчэ і стасункі ў школе. Малышы маленькія, першы клас, другі клас агулам толькі ад жывога чалавека пераймаюць. Таму так. І сёлета ў нас былі ўжо першыя выпускнікі. Не 11 клас, а 9-10 у Грузіі рэформа ідзе. Раней пасля 9 іх выпускалі, цяпер вот пасля 10 у нас аб'яднаныя класы, і быў першы выпускны. Што ўсё ж такі, ну гэта ж такая адукацыя пазашкольная атрымліваецца больш? Ці ўсё ж такі канкрэтна ўсё школьная адукацыя? Гэта канкрэтна, цалкам канкрэтная школьная адукацыя з дадатковымі прадметамі. То бок у іх усё роўна ёсць атэстацыя ад нашых грузінскіх партнёраў. Ну, усё, што вы праходзілі ў школе, ну, акрамя беларускай школы, цяпер ідэалогіі беларускай дзяржавы. Ваенная падрыхтоўка яшчэ. Ну, да, прабачце, гэта мы таксама не вельмі рыхтуем. Вось медыцынай хіба што. А так стандартнае ўсё, плюс некаторыя дадатковыя прадметы, вось як я ўжо казала, параўнальная міфалогія. Мы усе прадметы імкнемся выкладаць праз прызму беларускасці, бо вот як я не у вас, падаецца, казала, калі чытаеш падручнік па фізіцы, беларускамоўны, там написано слово фізіка в русский язык ввёл Ломоносов. Цудоўна, людзі, але на Беларусі ўжо 300 год выкарыстоўвалі гэтае слово. І вось такія моманты ідэалогіі, которые ёсць у школе, праз прадметы падавалася б такія, хто мог падумаць, што праз фізіку ідзе ідэалогія. Ну, гэта вот я адсочваю і змяняю. А таксама у нас ёсць абавязковы прадмет, не прадмет, ну, кожны дзень у нас рэфлексія. 3 пытанні, на которые трэба падумаць, адказаць ужо як традыцыя. І часам змяшаныя класы, то бок і першы, і 10 могуць быць адказваць. Пытанні аднолькавыя для ўсёй школы. Што прывучае думаць? Думаць у сучасным свеце гэта роскаш. Ну так, сапраўды, вось бачыце, нечаканых момантах ідэалогія можа знайсціся. Здавалася б, не прыдаў бы значэнне, але насамрэч гэта вельмі важна паказаць, што у нас тут ужо нават слова фізіка выкарыстоўвалася яшчэ ў тыя часы на тэрыторыі сучаснай Беларусі, у тым ліку яшчэ пакуль там в чей язык это все было введено, пакуль там яшчэ татарам-анголам дань плацілі і по балотам бегалі. Так.
Але гэта агулам праз навуку, менавіта дакладныя навукі, бо мы ж думаем, што дакладныя навукі яны абсалютна не ідэалагізаваныя, вельмі бачна, бо напрыклад, калі мы святкуем дзень радыё, да, там постсавецкая школа радыё гэта хто? Папов, а ва ўсім свеце радыё гэта Марконі. І нават вось на такіх, падавалася б, дробязях гэта карціна света. Ну так, і я вельмі задаволены, што нават так далёка ад Беларусі, але карціну свету беларускую ёсць каму не толькі захоўваць і пашыраць, але і перадаваць дзецям нашим беларускім. Таму раю, жадаю дакладней, каб і надалей працавала і жыла беларуская школа у Грузіі, у Батумі, Аксяродак. Ну і заклікаю усіх яшчэ раз, хто хоча яшчэ раз паглядзець, а можа упершыню паглядзець на прыгажосці гэтай цудоўнай краіны і адпачыць адначасова разам са сваімі дзецьмі, далучайцеся да злётак, якія ладзіць Аксана Акуневіч. Дзякуй вялікі, Аксана. Самі, можа быць, што жадаеце на развітанне яшчэ сказаць нашим слухачам, гледачам? Падумайце і прыязджайце самі, адпраўляйце сваю дачку. Дзякуй вялікі за запрашэнне. У любым выпадку прыемна было з вами чарговы раз сустрэцца і прагаварыць пра ваши ініцыятывы. Аксана Акуневіч была з намі, заснавальніца і беларускамоўнай школы ў Грузіі і міжнародная беларускамоўна культурна-аздараўленчага летніка, таксама у Грузіі. Дзякуй вялікі, Аксана. До сустрэчы. Слухайце, глядзіце, прыязджайце, подписывайтеся. Карацей кажучы, рабіце ўсё, не сядзіце просто так. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.